Прывітанне, шановныя сябры. Сённяшні наш герой роман Элізы Ажэшкі «Над Днёманам». Ён выйшаў асобнай кнігай у 1888 годзе. Перад гэтым цэлы год яго выдаваў часопіс «Тыгоднік ілюстраваны» ў 1887 годзе, а дзеянні раману адбываюцца ў чэрвені-жніўні 1886 году. Эліза Ажэшка атрымала замову на напісанне такога раману ў 1882 годзе. Супрацоўнік «Тыгодніка ілюстраванага», які выходзіў у Варшаве, звярнуўся да яе з тым, каб напісаць раман, у якім апісваецца грамадства пасля паўстання 1863-64 гадоў. Раман, які бы паказваў, як пражыло пакаленне, таму што на той момант пасля паўстання ўжо прайшло фактычна цэлае пакаленне, гэта 20 гадоў фактычна. Многае змянілася, многае пераасэнсоўвалася. У грамадскай думцы у Беларусі, Літвы, Польшчы тады панаваў пазітывізм альбо тэорыя працы арганічнай. То бок ішло спрэчка, ці патрэбна было ўвогуле паўстанне, ці яно прынесла больш карысці, ці больш шкоды. А Эліза Ажэшка, якая працавала ў такім стылі рэалізму, яна была здольная апісаць вось тое грамадства, якое было пасля паўстання, ягоны стан. То бок гэта ўжо фактычна людзі, якія самі заспелі той час паўстання, і іхныя дзеці. Вось гэтыя два пакаленні. Больш дакладна сучаснікаў паўстання і нашчадкаў сучаснікаў паўстання. На пачатку трошкі пра біяграфію аўтаркі. Эліза Ажэшка, яна нарадзілася 6 чэрвеня 1841 году у маёнтку Мількаўшчына. Гэта сучасны Гарадзенскі раён Гарадзенскай вобласці, тагачасны Гарадзенскі павет Гарадзенскай губерні. Яна нарадзілася ў даволі такой заможнай сям'і. Вось Мількаўшчына гэта была яе спадчынным уладаннем. Яна атрымала вельмі добрую хатнюю адукацыю. Пэўны час таксама выхоўвалася ў кляштары ў Варшаве. У 17 гадоў яна выйшла замуж за абшарніка, землеўласніка Пятра Ажэшку, які валодаў маёнткам Людвінава Кобрынскага павету. Сёння гэта Драгічынскі раён Берасцейскай вобласці. Такі пачатак жыццёвага шляху і самых вытокаў свайго жыцця, такога свядомага, ўжо дарослага, яна занялася такой вось дзейнасцю характэрнай для свайго пакалення. Яна выкладала ў школцы для сялянскіх дзяцей. Нагадаю, што яе сучаснік і такі адзін з сяброў Францішак Багушевіч, пра якога была ў нас асобная перадача, раю пераглядзець тым, хто ўжо глядзеў, ці паглядзець, хто яшчэ не глядзеў, таму што Францішак Багушевіч і Эліза Ажэшка, яны, канешне, звязаныя паміж сабой, ёсць ліставанне вялікае, і адзін з першых вершаў беларускіх Францішак Багушевіч прысвяціў пані Арэшчыцэ, пані Элізы Ажэшцы. І гэта сяброўства, яно таксама датычылася літаратурных твораў. Эліза Ажэшка, напрыклад, пісала, што польскія вершы Францішка Багушевіча слабыя, а вось беларускія добрыя. Такім чынам, яна была адным з тых людзей, якія натхнялі Францішка Багушевіча менавіта на беларускую творчасць. Але гэта будзе пазней. Цяпер жа вось гэта школка, у якой яна выкладала, і пазней паўстанне. Паўстанне 1863 году яно выбухнула ў студзені, і ўжо ўвесну таго ж 1863 году яна ў сваім маёнтку хавае аднаго з кіраўнікоў паўстання, а будучага дыктатара паўстання Рамуальда Траўгута. Вось сам факт знаходжання Рамуальда Траўгута ў маёнтку Пятра і Элізы Ажэшкаў, ён прывёў да арышту яе мужа і высылкі яго ў Пермскую губерню. Эліза Ажэшка таксама пэўны час знаходзілася на нелегальным становішчы, вымушана была хавацца. Так ці інакш, але супраць яе асабіста не было такіх доказаў паліцыі, таму яна засталася ў Беларусі. Яна праз нейкі час, ужо ў пачатку 70-х гадоў, пераязджае ў Мількаўшчыну. Яна пабачыла, што гаспадарчае становішча
маёнтку яно было крытычным, таму прадае сваё такое родавае гняздо і перасяляецца ў горадню. І вось 70-х гадоў 19 стагоддзя аж да заканчэння жыццёвага шляху у 1910 годзе яе творчасць, яе жыццё, яе эмоцыі былі звязаныя з горадняй, з гэтым цудоўным беларускім горадам над Нёманам. У прынцыпе, яна жыла і ў маёнтках, і ў сваіх сяброў, і жыла ў іншых мясцовасцях, але пастаянна вось яе дамы арендаваны, таму што яна ў некалькіх месцах жыла. Яны былі звязаныя менавіта з горадняй. У горадні яна таксама арганізавала сваю кнігарню. У горадні яна мела свой салон літаратурны, дзе збіраліся літаратары. Таксама там неаднаразова гасцяваў Францішак Багушевіч, чытаў там свае вершы. Беларускі чытаў свае казкі. Скажем так, адбывалася камунікацыя, інтэлектуальнае жыццё было звязана з Элізай Ажэшскай, за яе асобай. Літаратурная творчасць яе пачыналася ў 1866 годзе, ва ўзросце 25 гадоў. Она напісала першае апавяданне, она была апублікавана. Яе сустракалі з вялікай прыхільнасцю. Творы яе адлюстроўвалі тое грамадства, у якім яна жыла. І адлюстроўвалі даволі дакладна. Яна пісала вось так у стылі рэалізму, і яна пісала такія рэчы, якія адказвалі на тыя самыя важныя пытанні тагачаснага жыцця. Што рабіць далей, як жыць далей, таму што сітуацыя пасля паўстання, атмасфера пасля паўстання, яна была такой дэпрэсіўнай агулам. Яна была вельмі складанай, і вось Эліза Ажэшка праз характары сваіх герояў і гераіні яна паказвала, якім чынам вось гэта перадольваць, і што вось ёсць чалавечае дабро і ёсць хрысціянская мараль, без якой чалавек не можа пражыць годна. Гэта ўсё прывяло да таго, што ў 1904 годзе яе намінавалі на Нобелеўскую прэмію. І Нобелеўскі камітэт спрачаўся нават, там ішлі спрэчкі, вось ёсць апублікаваныя дакументы, каму даць Нобелеўскую прэмію, Элізе Ажэшцы ці Генрыку Сенкевічу. І частка выказалася за Ажэшку, большая частка выказалася за Сенкевіча, а яшчэ невялікая група Нобелеўскага камітэту, яна прапанавала падзяліць прэмію на дзве часткі. І частку даць Сенкевічу, частку даць Ажэшцы. Урэшце рэшт пераважылі галасы тых, хто быў за Сенкевіча, і ў 1905 годзе Нобелеўскую ўзнагароду атрымаў Генрых Сенкевіч. Другі раз яна была намінавана ў 1909 годзе, гэта перадапошні год яе жыцця, аднак таксама не ўдалося ёй атрымаць, атрымала шведская пісьменніца. І ў гэтым сэнсе вось двойчы намінантка на Нобелеўскую прэмію. Яна у беларускую літаратуру, скажем так, увайшла праз свой беларускі матэрыял, сваіх аповесцяў, сваіх раманаў, сваіх апавяданняў. Напрыклад, у 1910 годзе, калі яна памерла 6 траўня 1910 году, у нашай ніве з'явіўся такі даволі вялікі некралёг. Газета «Наша Ніва» пісала, што Эліза Ажэшка, яна сваёй мовай і сваёй гістарычнай традыцыяй, безумоўна, належыць Польшчы. Але сваім духам, сваім сэрцам яна належыць Беларусі. І Беларусь яе узгадавала, і на беларускім матэрыяле яна пісала свае творы. І таму на яе магілу быў ускладзены і вянок ад газеты «Наша Ніва», флагмана беларускага нацыянальнага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя. Вось гэта калі вельмі коротка пра яе біяграфію. Цяпер зноў вяртаемся да раману «Над Нёманам». На мой погляд, гэта адзін увогуле з такіх самых лепшых раманаў, якія апісваюць беларускае грамадства другой паловы 19 стагоддзя. Па-першае, дзе адбываецца дзеянне рамана. Дзеянне рамана адбываецца ў сучасным Мастоўскім раёне Гарадзенскай вобласці. Гэта Корчын, ці Карчын, там, дзе маёнтак паноў Карчынскіх, якім валодае Бенедыкт Карчынскі, і гэта застенак, шляхецкі застенак, дзе жыве дробная шляхта Багатыровічы. Вось гэтыя вёскі, маёнткі, ёсць дакладныя прататыпы. Ёсць такая вёска і цяпер у Мастоўскім раёне, як Багатыровічы, і ёсць такая вёска Міневіч, якая таксама знаходзіцца ў Мастоўскім раёне. Гэта прататып Карчына. Вось род Карчынскіх, гэта такая шляхта, сярэдняя шляхта, арыстакраты, высакародныя, а застянковая шляхта, гэта тыя, хто сваёй працай зарабляе уласны хлеб.
Ну, фактычна яны мала чым адрозніваюцца ад сялянства. І вось ідэя была такая: паказаць, якім чынам суіснуюць гэтыя маёнтак ці двор і засценак, шляхецкія сядзібы. Канешне, безумоўна, яна звяртаецца да гісторыі. У чым быў зварот да гісторыі? У рамане мы бачым некалькіх такіх важных герояў. Па-першае, гэта Бенедыкт Карчынскі, уладальнік маёнтка Карчын, брата якога забілі падчас паўстання, і брат пахаваны ў лесе, ёсць магіла гэтых паўстанцаў. І гэты Бенедыкт, ён мае 40 валок зямлі, і ён проста круціцца як вавёрка ў коле, каб хоць неяк звесці канцы з канцамі. Таму што у той час было гаспадаранне асобаў польскага паходжання ці землеўласнікаў польскага паходжання, яно было абцяжарана падаткамі. А на іх накладваліся падаткі большыя, чым на землеўласнікаў рускага паходжання. Вось такая была палітыка царскай Расіі ў той час у Беларусі, што ўсе землеўласнікі былі падзелены на две часткі: асобы рускага паходжання, асобы польскага паходжання. Вось асобы польскага паходжання яны накладаюць дадатковым падаткам. Это фактычна кантрыбуцыя была пасля паўстання. Ён вельмі цяжка працуе. А ягоны сын Вітольд, ён навучаецца дзесьці ва ўніверсітэце, і ён такі прагрэсіст. Ён лічыць, што гісторыя ідзе да прагрэсу. Ён кажа, што веды, агранамічныя веды, веды пра прыроду, веды пра эканоміку, яны дазволяць хутчэй развівацца гаспадарцы. І нават тыя ўмовы, няроўныя ўмовы эканамічнай канкурэнцыі, якія былі ў Беларусі ў другой палове 19 стагоддзя, развіццё навукі яно здольнае пераадолець. Ён таксама чалавек, які вельмі блізка сябруе з засцянковай шляхтай. Таксама адзін з такіх герояў гэта Анзельм Багатыровіч. Анзельм Багатыровіч гэта брат паўстанца 1863 году, які таксама загінуў у паўстанні, і ён пасля гібелі брата, ён таксама ўдзельнічаў у паўстанні, але ён выжыў. Ён пасля гібелі свайго брата ляжаў доўгі час на ложку. Выявілася, што ў яго нейкая складаная нервовая хвароба. На сённяшняй мове мы можам сказаць дэпрэсія. Ён проста не мог рухацца, не мог хадзіць, і ўсе думалі, што ён ужо хутка памрэ. Але ён акрыяў, у яго ёсць плямяннік, сын таго брата, які загінуў у паўстанні, яго завуць Ян Багатыровіч. Вось гэты Ян Багатыровіч, ён страціў свайго бацьку ў 7 гадоў. І ён ужо вырас такім на момант дзеяння паўстання, на дзеянне раману, прабачце. А дзеянне рамана, як я ўжо казаў, адбываецца ў 1886 годзе. Вось у гэты момант ён ужо такі дарослы мужчына, гаспадар свайго дому, у яго валока фактычна зямлі, моцны гаспадар. У доме Бенедыкта Карчынскага жыве ягоная сваячніца Юстына Ажэльская. Юстына Ажэльская гэта арыстакратка, але са збяднелага роду, сваячніца Карчынскіх, якая таксама прагне даведацца, як жа жыве засценак, таму што жыццё салонаў, жыццё такога вышэйшага свету яе не задавальняе. Што такое вышэйшы свет у рамане Элізы Ажэшкі? Вышэйшы свет — гэта арыстакратыя, якая адарвалася ад сваіх каранёў, адарвалася ад свайго народу. Ёсць такі уладальнік маёнтка Савец Тэафіл Ружыц. Ён кажа, што большасць сваіх грошай, большасць сваіх сілаў маладых, ён даволі малады чалавек, ён фактычна прагуляў у Вене, у Парыжы. Ён вытраціў і прагуляў фактычна 800 000 рублёў. Это каласальнейшыя грошы на той момант. І цяпер ён вярнуўся ў свае родныя мясціны. Яму ўсё гэта такое чужое, але з іншага боку ён хоча нейкіх прыгодаў, ён хоча нейкага такого кахання звышнатуральнага ці чаго. І вось ён закахаўся ў Юстыну Ажэльскую, зрабіў ёй прапанову. Ёсць яшчэ адзін персанаж, які належыць да роду Карчынскіх, гэта Зыгмунд Карчынскі. Зыгмунд Карчынскі — гэта пляменнік Бенедыкта Карчынскага, сын ягонага брата Андрэя Карчынскага, які загінуў у паўстанні. Ён фактычна не ведаў свайго бацькі, але ён вырас чалавекам, як характарызуе адзін з герояў рамана, такога паразітычнага складу. Яго маці занадта ім апекавалася, як у рамане называюць Андрэйха.
Карчынская, яна ўсю сваю любоў укладала вось у Зыгмунта. Ён ёй нагадваў менавіта яе мужа, але гэта любоў была настолькі сляпой, што яна не бачыла, як развіваюцца негатыўныя рысы ў характары гэтага хлопца. І гэты хлопец, ён вырас проста эгаістам і чалавекам, які фактычна пляваў на спадчыну свайго бацькі. Ён казаў, што вось само паўстанне гэта было бездумнай ідэяй, якая не мела шансу на поспех. Ён не хацеў там нават ведаць, што ёсць магіла ягонага бацькі. Ён быў чалавекам, які далёкі. Ён казаў, што мяне цікавіць толькі Італія, толькі высокі свет, а ўсё гэта тут, што у Беларусі для мяне гэта мала цікава. І вось ён таксама закахаўся у Юстыну яшчэ ў падлеткавым узросце, калі яны разам гадаваліся. А пазней ён пакінуў яе, паехаў у Італію і ў Італіі ажаніўся з францужанкай Клятыльдай. І вось эта Клятыльда, яна ўжо прыязджае сюды на час дзеяння рамана ў Беларусь. Яны таксама сустракаюцца, і ён фактычна зноў жа шукае прыхільнасці Юстыны. Сама Юстына, яна, разумеючы, што вось ёсць людзі, якія проста хочуць выкарыстаць яе маладосць, яе каханне, яна, безумоўна, адмаўляе і першаму, і другому, і завязваецца такія яе прыязныя сяброўскія адносіны з Янам Багатыровічам. І вось у рэшце рэшт яна пакахала Яна, і роман заканчивается тым, што ёсць іх заручыны. Фактычна заручыны, і відавочна чытач будзе уяўляе, што пасля будзе вяселле, іхнае вяселле, і што гэты шлюб будзе шчаслівым. Што датычыцца іншых герояў романа, вось вельмі цікавы такі сюжэт. У Бенедыкта, апроч Юстыны, ёсць яшчэ адна сваячніца, гэта Марта Карчынская. Марта Карчынская, яна калісьці была закахана ў Анзельма Багатыровіча, дзядзькі вось Яна. І яна адмовіла Анзельму, таму што людзі казалі, яе атачэнне казала, што гэты шлюб ён нероўны, што гэта мезальянс, што як ты дама з высокага свету, як ты пойдзеш у фактычна сялянскую хату, як ты будзеш там пільнаваць гаспадаркі, як ты будзеш фізічна працаваць. І фактычна ўсё жыццё вось Марта яна шкадуе пра тое, што яна засталася не замужам, яна фактычна засталася эканомкай у хаце, у доме Бенедыкта Карчынскага. Вось ёсць дзве такія лініі. Першая лінія кахання гэта Марта і Анзельм, якая была безвыніковая. То бок лінія кахання якая? Лінія кахання паміж такой арыстакраты, паміж прадстаўнікамі зацянковай шляхты. Прадстаўніца арыстакраты Марта Карчынская, яна адмовіла зацянковаму шляхціцу Анзельму Багатыровічу. А прадстаўніца арыстакраты Юстына Ажэльская, яна пакахала і, нягледзячы на ўсе перашкоды, дала згоду выйсці замуж за зацянковага шляхціца Яна Багатыровіча. І вось, у прынцыпе, гэта два розныя пакаленні. І калі так уявіць сабе, чаму паўстанне прайграла, паўстанне 1863 года, то ёсць вобраз такі. Таму што далёка не заўсёды была згода паміж тымі людзьмі, якія былі арыстакратамі, якія былі наверсе, якія былі адукаваныя, якія былі заможныя, і тымі людзьмі, якія працавалі на зямлі. Яны не разумелі адзін аднаго. І вось гэты шлюб, які не адбыўся, Марты і Анзельма, ён сведчыць пра тое, што гэта не атрымалася. Але ў наступным пакаленні, ужо праз 20 гадоў, гэта ідэя, яна рэалізавалася. І такім чынам вось Эліза Ажэшка напіша, што ёсць надзея, што нешта мяняецца, што новае пакаленне, яно глядзіць на сітуацыю па-новаму, яно ўлічвае памылкі сваіх папярэднікаў. Хоць, калі мы паглядзім на тое, як Эліза Ажэшка апісвае сітуацыю самога паўстання, то яна апісвае, што гэта была надзвычайная еднасць шляхты і народу, што ўсе вось і прадстаўнікі маёнткаў, і прадстаўнікі двара, яны разам сабраліся з прадстаўнікамі зацянковай шляхты, і нават з сялянамі. І гэта было такі ўздым, такое рушэнне. Але пасля паразы паўстання адбылася такое размежаванне. І адны пайшлі ў бок ізаляцыі ўвогуле ад усіх грамадскіх працэсаў і засяродзіліся толькі на асабістым жыцці. Частка выехала за мяжу. Такім чынам вось адбывалася такое заміранне грамадскага жыцця.
ніхто не мог так рухацца, так як рухаліся раней, і ні ў кога не было нейкіх далёкіх далёкасяжных мараў. Аднак вось узрастае новае пакаленне, і новае пакаленне яно адрозніваецца ад пакалення старога. І частка гэтага пакалення яно прыняло каштоўнасці сваіх бацькоў, частка не прыняло каштоўнасці сваіх бацькоў. Вельмі цікавы момант, такія паралелі паміж раманам Элізы Ажэшкі «Над Днёманам» і раманам Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім». Як мы памятаем, у «Каласах» галоўны герой раману Алесь Загорскі, ён адпраўляецца на дзядзькаванне. Дзядзькуецца ў сям'і Кагутоў, сялянскай сям'і Кагутоў, князь Загорскі. Ён атрымлівае такое добрае сялянскае выхаванне і добрую сялянскую загартоўку. І тут, вось, калі мы паглядзім, вось гэта Юстына Ажэльская, яна ідзе да вось гэтай шляхты у застенак, у Багатыровічы. Яна ідзе на поле, яна асабіста жне жыта, вучыцца жаць жыта, яна там рэжа там пальцы серпам, пакуль яна навучылася і так далей, але яна пачынае працаваць фізічна. І вось гэта фізічная праца, якая паказвае, як здабываецца хлеб, вось гэтыя мазолі на руках, яны даюць сэнс быццю. Вось Бенедыкт Карчынскі, ён кажа, што самая вялікая праблема, што многія людзі, яны хочуць распавядаць пра свае беды больш, чым працаваць. Што патрэбна, не спыняючыся, працаваць, і тады толькі нешта будзе. Тады мы зможам выжыць, перажыць гэты час, складаны час, цяжкі час. Тут яго, канешне, падтрымлівае і ягоны сын Вітольд. У романе ёсць, конечно, вобраз радзімы, вобраз Беларусі, калі мы можам сказаць, таму што дзеянне адбываецца, хоць роман напісаны на польскай мове, але дзеянне адбываецца менавіта ў Беларусі, на Гарадзеншчыне. Вось вобраз радзімы, ён такі, што ёсць дзве магілы. Адна магіла — гэта Яна і Цыцылій. Яна і Цыцылія — гэта заснавальнікі роду Багатыровічаў, якім шляхецтва надаў сам Жыгімонт Аўгуст. Яны яшчэ ў 16 стагоддзі прыйшлі ў пушчу, яны стварылі тут такую дзялянку, яны стварылі вось гэты застенак Багатыровічы, і вось Ян Багатыровіч, Ян Зелем Багатыровіч, яны даглядаюць гэту магілу ўжо 16 стагоддзя. Догляд за гэтай магілай перадаецца з веку ў век. І ёсць магіла паўстанцаў. Паўстанцаў пахавалі ў лесе. Гэта магіла далёка ад чужых вачэй, але пра яе ведаюць і Багатыровічы, і ведаюць Карчынскія. І гэты лес, ён належыць Зыгмунту Карчынскаму. І калі адзін з такіх ягоных сваякоў, Дажэцкі, ён прыходзіць і кажа: «Ну, ты мне вінен пэўную суму грошай». Ён кажа: «У мяне зараз няма, ты ж разумееш, давай я табе выплачу часткамі». Ён кажа: «Дык ты ж можаш лес прадаць». Ён кажа: «А як я прадам лес, калі там магіла? Ты ж ведаеш, што там загінулі нашыя продкі, нашыя браты». І ў гэтым сэнсе абарона гэтых магілаў надае вельмі важны сэнс такога вось штодзённага жыцця, таму што штогод трэба высякаць там нейкія хмызы, якія вырастаюць на гэтых магілах, даглядаць іх, чысціць і гэтак далей. І гэта нехта робіць. А робіць канкрэтна Ян Багатыровіч, Анзелем Багатыровіч, таксама іншыя прадстаўнікі роду Карчынскіх. І у рамане «Каласы пад сярпом тваім» мы таксама бачым вось гэтыя магілы. І князь Юрый Загорскі разам са сваім сынам Алесем Загорскім, яны ідуць менавіта да магілаў. І князь Юрый, ён кажа, што у нас няма нічога апрача гэтых магілаў. Былі нашы продкі, ёсць мы, і далей наш род працягваецца. І так будзе да бясконцасці, пакуль мы будзем захоўваць свае вартасці, свае каштоўнасці. Па сутнасці, гэта хрысціянскія каштоўнасці, хрысціянскі абавязак. Эліза Ажэшка вельмі шмат пра гэта таксама піша. Яна піша пра такі вось хрысціянскі, нават апостальскі характар Юстыны ці Вітольда Карчынскага. Яна піша, што вось гэта аб'яднанасць з народам у одну супольнасць, гэта ёсць царква, ў прынцыпе. Таму што ў царкве ўсе роўныя. У царкве і арыстакраты, і засцянковая шляхта, і сяляне, яны ўсе роўныя. Таму што роўныя перад Богам, роўна створаныя Богам, таму што Ісус Христос, ён памёр за кожнага грэшніка. І вось гэта еднасць на хрысціянскай глебе, гэта вельмі важны такі аспект. Аспект, як перадолець цяжкі этап жыцця і як развіваць грамадства, калі стане больш вольным жыццё. Таксама ёсць вельмі такія выразныя паралелі паміж «Над Днёманам» і «Каласамі» у тым, што арыстакратыя, якая ёсць, паказваецца яе плюсы і мінусы. Таму што, як мы памятаем, што ёсць, напрыклад, у Уладзіміра Караткевіча Загорскія, а ёсць кроеры. Так і тут у Элізы Ажэшкі ёсць там Карчынскія, а ёсць, напрыклад, Ружыц, і ёсць Дажэцкія,
якія не цікавяцца грамадскім жыццём, і ўвогуле іх цікавіць толькі іхнае асабістае багацце, іхныя асабістыя нейкія там сувязі, стасункі. Яны праводзяць большасць свайго жыцця вось у пустых такіх салонных сустрэчах, у гульнях, нейкіх інтрыгах і гэтак далей. Фактычна гэта паказвае, што адлюстраванне таго стану грамадства. Грамадства не было ідэальным, але ў тым грамадстве было шмат таких здаровых сілаў. І самае галоўнае, што паказвае Эліза Ажэшка, гэта стаўка на наступнае пакаленне. Вось наступнае пакаленне, не ўсе яго прадстаўнікі, але большасць прадстаўнікоў яны бяруць за прыклад ідэалы сваіх бацькоў і развіваюць і рэалізуюць іх ужо на новым узроўні, на ўзроўні свайго пакалення. З іншага боку, яна таксама кажа, што калі выхоўваць дзяцей паўстанцаў так, як выхоўвала жонка Андрэя Карчынскага свайго сына Зыгмунта, то гэта прывядзе толькі да трагедыі, што нельга патураць эгаізму. Чалавек павінен выхоўвацца у нармальных, у здаровых умовах. І вось гэтая сляпая любоў, якая там была да вось гэтага Зыгмунта, пры тым, што ў яго не было бацькі, ён фактычна не ведаў свайго бацькі. Яна прывяла да такіх страшных наступстваў, што ён фактычна адышоў ад ідэалаў сваіх бацькоў і свайго пакалення. Жонка вось Андрэя Карчынскага, удава Андрэя Карчынскага, яна так і называецца ў рамане Андрэйха, яна ніколі замуж не выходзіла больш. Яна захоўвала памяць пра паўстанне, захоўвала памяць пра Андрэя, яна захоўвала ўсё, што ёсць, звязанае з ім, кнігі, там, пакой ягоны і так далей. Але разам з тым яе жыццё застыла ў тым 1863 годзе, яно спынілася. Прайшло 20 гадоў, а гэта жыццё ніяк не развівалася. І гэта прывяло да складаных наступстваў. І гэта прывяло да трагедыі яе сына. І фактычна яна стала не захавальніцай каштоўнасцяў, а магільшчыцай каштоўнасцяў. Таму што гэтай каштоўнасці яна не здолела перадаць свайму сыну. І гэта таксама вельмі такі вялікі урок, які апісала Эліза Ажэшка ў сваім рамане. Ёсць таксама прыклад таких вось жанчынаў, якія трымалі на сваіх руках сем'і. Напрыклад, Марыя Кірлова. Вось Марыя Кірла, якая вельмі моцна апекавалася і дзецьмі, і сваім мужам, тому што муж ён быў непуцёвы чалавек, ён відавочна такі быў блазен трошкі, ён займаўся там інтрыгамі нейкімі, ён там быў далёка ад сям'і, і вось на плечы жанчыны лёг такі вялікі цяжар гэтых клопатаў пра сям'ю і ввогуле пра маёнтак. Эліза Ажэшка піша, што калі б не яна, фактычна загінуў бы іхны маёнтак. І гэта таксама паказвае, што вось удар па пакаленні ён быў такі даволі моцны, што некаторыя мужчыны, хоць яны мелі такую і прагу да жыцця, і мелі прагу рэалізаваць сваё мужчынскае пакліканне, але яны ішлі ў зусім іншай сферы. Увогуле, паколькі грамадскае жыццё замёрла, то ўвогуле пытанне мужчынскае паклікання і пытанне вось такога жыцця мужчынаў, яно было вельмі складаным. Тым, што шляхта гэта быў народ палітычны у Вялікім княстве літоўскім. Шляхта збіралася на соймікі, прымала статуты. Шляхта выбірала вялікіх князёў літоўскіх. Шляхта яна была заўсёды актыўнай. А калі жыццё грамадскае замёрла, это было страшэнным такім ударам, у тым сэнсе, што невядома, што рабіць у такой сітуацыі, як вось рэалізаваць сябе. Рэалізоўвалі па-рознаму. І самы лепшы шлях, канешне, паказваў гэта Вітальд Карчынскі, малады чалавек, і казаў, што шлях навукі, шлях адукацыі, шлях асветы і шлях пастаяннай працы і працы у супольнасці з народам. Такі вось эпізод вельмі значны. Ягоны бацька Вітольда, Бенедыкт Карчынскі, ён набыў жняярку, такую машыну, на той час новую машыну, і даў свайму парабку жаць. Праз некалькі дзён гэты парабак зламаў жняярку. І вось ён кажа, што цяпер я буду вылічваць свайго заробку, пакуль не вылічу за рамонт. Фактычна ён усё лета павінен працаваць задарма. Вітольд Карчынскі падыходзіць, яны размаўляюць па-польску са сваім бацькам, і адразу тут пераходзіць на беларускую мову і кажа: я ведаю, што трэба рабіць. Па-першае, трэба гэтаму парабку растлумачыць, як жняярка функцыянуе. Ён кажа: я вывучаў гэтыя машыны ў Нямецчыне, і я ведаю, як яны створаны. І ён пачынае тлумачыць гэтаму парабку Максіму, як вось гэта машына, яна працуе, як яна жне, як функцыянуюць яе механізмы, каб ён ведаў і далей не ламаў яе. Ён кажа: я ведаю, што зламалася, і я здолею нарамантаваць гэту жняярку без ніякай шкоды і для цябе, і для нас.
І вось гэты Максім просто кідаецца цалаваць яму рукі. Ён кажа: ну дзякуй вялікі паніч, дзякуй вялікі, што ты вось так вырашыў гэту сітуацыю. Ён кажа: ну гэта просто нармальная наша сітуацыя, таму што мы абодва мы з табой роўныя. Вось гэта роўнасць такая, надыходзіць крызіс традыцыйнае грамадства. Яшчэ ў першай палове 19 стагоддзя была прорва паміж шляхтай, паміж арыстакратыяй і сялянамі, то цяпер гэта прорва яна змяншаецца. І лепшыя прадстаўнікі шляхецкага саслоўя, яны наадварот кажуць, што ўсе грамадзяне краю, што не патрэбна так дзяліць людзей. Наадварот, трэба падымаць іх да свайго ўзроўню. І вось тут зноў жа такое перасячэнне з каласамі. Трэба ісці да народу не з тым, каб рабіцца падобным да сялянства, а з тым, каб сяляне рабіліся падобныя да арыстакратаў па сваім мысленні, па сваёй адукаванасці і па сваім бачанні грамадскага жыцця. Каб яны разумелі, што іхнае асабістае жыццё залежыць ад жыцця ўсяго грамадства. Каб яны шмат чаго ўмелі і маглі чытаць кнігі. Вось гэта даць кнігу селяніну, гэта вельмі важны момант. І гэта, дарэчы, адзін з такіх матываў Багушевіча і самой Ажэшкі. Раман быў вельмі такі запатрабаваны. Было некалькі, там 5 ці 6 выданняў толькі пры яе жыцці. Тысячнымі накладамі выходзіць, перакладаўся на розныя мовы. А ў 2003 годзе яго пераклаў Анатолій Бутэвіч на беларускую мову. Таксама некалькі выданняў ўжо на беларускай мове. Цэлая палітра беларускага жыцця. Паказана праца на полі. 140 назваў раслінаў толькі ўжывае Эліза Ажэшка. Рэцэпты розныя, кухарства, адносіны паміж людзьмі, высакароднасць і здрада, подласць і шляхетнасць, магутныя такія пачуцці, жарсці і разам з тым халодная развага. Яны ўсе прысутнічаюць у гэтым рамане. Чытаць яго вельмі цікава. І разам з тым, калі удумвацца ў тыя пласты, якія адкрывае Эліза Ажэшка ў гэтым рамане, то яна паказвае, што нельга казаць, што тая сітуацыя, якая была пасля паўстання, яна вось зламала ўсіх. Яна ўсіх не зламала, але разам з тым яна была вельмі і вельмі складаная. Але ў тых нават складаных умовах новае пакаленне, яно вырасла пакаленнем надзеі. У ім ёсць надзея. Таму што кажа, што на той момант ужо ёй і самой было там 45 гадоў, калі вось адбываецца дзеянне гэтай рамана. Калі гэты раман выйшаў, то і 47 гадоў. Фактычна яна ўжо перайшла большую палову свайго жыцця. Вось была такая надзея на моладзь. І, ў прынцыпе, мы бачым жа зноў жа 1888 год. Гэта час, калі з'яўляецца артыкул, эсэй «Донар за польскае беларускае мінулае». 4 гады перад гэтым з'явіліся такі часопіс «Гоман». «Гоман», які выдавалі беларускія народнікі. Думаю, што пра яго мы таксама пагаворым. Дзе была сфармулявана такая аснова беларускай ідэі. Увайшло ў жыццё новае пакаленне. Гэта пакаленне беларусаў, якое апісана ў рамане над Нёманам. Яно шануе традыцыі, але разумее, што жыццё працягваецца. І вось рака Нёман. Рака Нёман, яна таксама мае сімвалічнае значэнне. У чым сімвалізм? Што рака ніколі не спыняецца. Рака ёсць пастаянная, але вада ў ёй цячэ. Так цячэ час, так цячэ гісторыя. Усё перамяняецца. І перамяняецца ў адпаведнасці з духам часу. Мяняецца час, мяняюцца людзі. Дарэчы, канец 80-х гадоў 19 стагоддзя гэта час беларускага евангельскага прабуджэння. Многія людзі, яны проста шукалі Бога. У розных частках Беларусі былі людзі, якія чыталі Біблію. Засянковая шляхта, фактычна, ці нават сяляне. Ствараліся першыя такія вось евангельскія супольнасці, якія жылі згодна са Словам Божым. Вось гэта пошук Бога, гэта пошук праўды і жыццё згодна з гэтай праўдай. І вось гэта пакаленне, яно нарадзіла ўжо пазнейшае наша ніўскае пакаленне, ўжо, прабачце за таўталогію, якое прывяло да стварэння беларускай літаратуры, беларускай мовы, беларускай культуры у сучасным яе разуменні. І тут, канешне, твор Элізы Ажэшкі, раман над Нёманам, ён вельмі карысны для разумення, адкуль вынікаюць тыя ці іншыя думкі, тыя ці іншыя працэсы ў беларускім грамадстве. Раю ўсім прачытаць, пазнаёміцца. Не пашкадуеце. Дзякуй за ўвагу.